гэта, скажем так, не найлепшы наш герой. Быў каралём і вялікім князем з перапынкамі. Быў сапраўды дужы фізічна, але не ў сэнсе палітычным. Любіў пахваліцца сваёй сілай, гнуў манеты, падковы, з асалодай аддаваўся любоўным застольным уцехам, але калі займаўся вялікай палітыкай, практычна ўсюды атрымліваўся пшык. Про яго мужчынскі імпэт сярод сучаснікаў хадзілі цэлыя легенды і жарты. Напрыклад, нібыта новы кароль значна павялічыў колькасць насельніцтва ў Дрэздэне і Варшаве. Але ці зможа чарговы манарх стаць сапраўды моцным гаспадаром у Рэчы Паспалітай? Пасля смерти Яна Сабескага у 1696 годзе у Рэчы Паспалітай зноў разгарэлася палітычная барацьба за ўладу. Галоўных прэтэндэнтаў на каралеўскі трон было два. Саксонскі курфюрст Фрыдрых Аўгуст і французскі прынц Франсуа Луі де Канці. Першы быў вылучэнцам магнатаў Сапегаў, другога падтрымлівалі шырокія колы шляхты. У пошуках моцнага хаўрусніка Фрыдрых Аўгуст звяртаецца да расійскага цара Пятра I. Той нават пачынае пагражаць Рэчы Паспалітай вайной у выпадку, калі саксонец не будзе абраны каралём. У выніку на элекцыйным сойме выбарчыя галасы падзяліліся. Але большасць з іх усё ж была за французскага прынца. Палітычнае жыццё нашага гаспадарства ў тае часы ўжо моцна адрознівалася ад эпохі дэмакратыі, калі слова большасці мела вагу, а прынятая ім пастанова станавілася законам. Цяпер у краіне, што паступова страчвала свабоду ўласнай волі, шукаліся шляхі, каб тыя законы абыходзіць. Так адбылося і на гэты раз, нягледзячы на рашэнне сойма. Як кажуць, хто паспеў, той і з'еў. Фрыдрых Аўгуст, хутчэй за французскага прынца, прыязджае ў Рэч Паспалітую і 15 верасня 1697 года карануецца ў Кракаве пад імем Аўгуста II. Выдатна разумеючы, каму ён абавязаны сваёй кароне, Аўгуст II засяродзіўся не на дзяржаўных клопатах, а на тых занятках, якія ўрэшце і прынеслі яму мянуску моцны. Усё тое толькі падліло масла ў агонь. Грамадзянская напружанасць вылілася ў вайну паміж сапегамі і шляхтай. Справа дайшла да сапраўдных ваенных бітваў настолькі, што кароль быў вымушаны ўвесці ў краіну саксонскае войска, каб неяк пачаць кантраляваць сітуацыю. Але калі казаць шчыра, Аўгуст II не быў моцна зацікаўлены ва ўсталяванні міру ў гаспадарстве. Значна больш яго занімалі ўласныя планы. Разам з Даніяй і Расіяй Аўгуст II распачынае вайну супраць Швецыі з-за панавання на Балтыцы. Дазволу сойма новы кароль нават не пытаўся, бо спачатку ён ваяваў толькі саксонскім войскам. Але калі ваенныя дзеянні перакінуліся на тэрыторыю Рэчы Паспалітай, ухіліцца ад вайны ўжо было немагчыма. Нашая радзіма была ўцягнута ў чарговую ваенную аванцюру. У 1704 годзе, баючыся страціць трон, Аўгуст II падпісвае з Пятром I ваенную канвенцыю, накіраваную супраць Швецыі. Фактычна, кароль дазваляе цару ўвесці расійскае войска на тэрыторыю Рэчы Паспалітай. Тая вайна, што атрымала назву паўночнай, яшчэ больш раз'яднала палітычны народ нашага гаспадарства. А страты, што панесла найперш вялікае княства літоўскае, зноў былі неймаверныя. Варта згадаць толькі тое, што насельніцтва нашай радзімы за час вайны скарацілася на траціну. Маючы для сябе ўзорам Людовіка XIV, абсалютна манарха Францыі, Аўгуст II ад самага свайго абрання імкнуўся ўзмацніць сваю ўладу.
И такая политика находила своих прихильников сярод шляхты и магнатов. Однак значно больше было ее противников. Хотел усталевать абсолютную королевскую уладу в Речи Посполитой. И это хиба б уратовало, как ему удалось, уратовало б краину от поделу. У конце 18-го стагоджа ничего из этого не вышло, центральная улада только ослабилась. Усё тое не принесло ніякай карысці, только шкоду. Политичный народ, який раней был расколоты на две частки, згоды поміж магнатами и шляхтой не было, а господарство все больше трапляє под уплыв суседних держав. И найперш Российской империи, якая теперь активно умешивается у справы Речи Посполитой, еще больше распаливаючи внутренние суперечности и навязываючи свою волю. Найвеликшие поразы и найвеликшие страты для краины принесла внешняя политика Августа Моцнага. Утягнул Речь Посполиту у войну с тогочасной супердержавой – Швецией. Это была сапраўды супердержава, наймоцная войска в Европе. Уступил Хаурус с Петром Першим. Наша краина стала театром военных деяний, где российские войски заховывались как оккупанты. Менавіта Август Моцны привел до того, что Речь Посполитая стала сателлитом России. Август II, хоть и был прозванный нащадками Моцным, але як монарх ти з'являвся таким. Можно иметь разные меркования на гэты конт, але беспречно одно. Використовуючи Речь Посполитую як разменную монету во власных политичных гульнях, ён перетворился с хаврусника России у яе васала. Кажуть, апошніми словами короля были «Усё моё життё – один и неперерывный грех». А, кажуть, что ён мел 365 детей, але те самые сучасники стверзают, что гэтую лічбу можно повялічыць принамсі у 10 разов. Жыхары Дрездену скажуть вам, что и цяпер сэрца Августа II, якое пахаванае ў срэбнай урне ў Дрэздэнскай катэдры, уздрыгвае і пачынае калаціцца, калі ў катэдру заходзіць прыгажунь. Так скончылася доўгае і неспакойнае панаванне саксонскага курфюрста Фрыдрыха Августа, караля і вялікага князя Августа II. В адрозні ад свайго папярэдніка Яна Сабескага не атрымаў ніякіх выдатных перамог, а наадварот уцягнуў нашу дзяржаву у доўгую і непатрэбную ёй вайну, у выніку чаго прайграў усё, што мог, і ў пэўны момант быў вымушаны нават адмовіцца ад трону. Август Моцны был как человек, как мужчина, сапраўды моцны, а как политик был слабак.